Я рада вітаць вас няспынна і бястомы. Мы вандруем па краіне, пракладваючы новыя і аднаўляючы старыя маршруты. Спрабуем зрабіць немагчымае – звярнуць час у адваротны бок. Гэта наперад у мінулае. Едзем на захад. Вечер на дворы, соловей голубой, трели рассыпает, как вечер голоды, ходит хлопец молодый, дзяўчыну шукает. Вось і дабраліся вёска Гудзевіча, якая ў 2006 годзе набыла статус аграгарадка. Яна месціцца больш чым у 3 десятках кіламетраў ад мастоў. Тут крыху пакалядуем і даведаемся, ці захавалася штосьці цікавае з мінуўшчыны паселішча. Солнце за лясок, вышел месяц за ранок, зорка засвятила, стоит хлопец у бяде, а дзяўчына ўсё не ідзе, няўжо разлюбила. Напярэдадні калядаў мы сустракаемся ў мінскай студыі, каб крыху вернуцца ў часе і паназіраць за нашай вандроўкай у Мастоўскі раён. І да таго ж надаць старажытнай народнай песні новае сучаснае гучанне. За гэты працэс сёння бяруцца аранжыроўшчык Артём Кондратюк і арт-гурт «Беларусы». Пра апошніх крыху інфармацыі для знаёмства. Арт-гурт «Беларусы» створаны ў 2005 годзе. Яго нязменным кіраўніком, кампазітарам і выканаўцам Валерыем Шматам на аснове хору Федэрацыі прафсаюзаў. Беларусы – пераможцы міжнародных конкурсаў і тэлепраектаў, паспяхова гастралююць не толькі ў Беларусі, але і ў краінах Балтыі, Польшчы, Расіі і Фінляндыі. Кіраўнік калектыву Валерый Шмат узнагароджаны медалём Францыска Скарыны. Сёння мы ў Гудзевічах, і мясцовыя жыхары перакананыя, што вёска іх здаўна была вельмі вядомым населеным пунктам, пра што сведчыць грамата, якая захоўваецца ў Варшаўскім універсітэце. У прыватнасці там напісана: «Мы, князь Павел Кіжан, з ласкі Божай віленскі епіскап, адзначаем гэтым нашым лістом, што царкву святой прачыстай у нашым панстве ў Гудзевічах Іосіфу Пятровічу, яго жонцы і сынам далі на вечнасць». Падпісаны ліст 4 ліпеня 1539 года. Стоит
ваш дом увести, самим повеселиться и вас повеселить. Веселите, веселите, вядома, а я в углы мои не развалите. Не развалим, а як развалим, то новые поставим. Можна войти, бо у наших дівчат короткі свитки і померзнуть литки. Я дома проходите, что ж мы вас будем на морозе морозить. Добрый вечер вам. А те ж рады вы нам. Мы вам рады. Рады. А я кто ж вы такие? О, мы люди непростые, с далекого краю. А куда вы идете? А идем мы до пана года, что носит бороду широку, як лопата, сивуды калмату. А я недасведчаным хочу сказаць, каляды трэба святкаваць недзе 2 тыдні. Прынамсі, нашыя продкі рабілі гэта менавіта так, ажно да Велесава дня. Не забудзьцеся накрыць багаты стол, каб на наступны год мець добры ўраджай і здароўя багата для людзей і жывёл. Пра астатняе даведаецеся пазней. Пакуль жа давайце пацікаемся, як працуецца над песняй арт-гурту «Беларусы» пад наглядам аранжыроўшчыка Артёма Кондратюка і іх мастацкага кіраўніка Валерыя Шмата. Раз, два, три, раз. Сначала начинаешь, тихий вечер, нет? Нет, най. Поехали с самого начала, попробуем весь одним дублем все прокрутить, посмотрим, что получится. Да. Там те самые высокие ноты, это, в принципе, женское начало в этой песне, поэтому больше нежности, больше воздуха в этих нотках, пожалуйста. И... Тихий вечер на дворы, соловейка у гаи, трели рассыпает. Так, давай перепоем третью фразу. И помни, пожалуйста, что у тебя самые низкие звуки, нужен бархат в голосе. Ну, конечно, про дикцию тоже не забываем, потому что ноты хорошо, интервалы хорошо, но текст — это самое-самое главное, потому что сердце музыки. Мы к лету идем, козу ведем, да и счастье несем. Ой, эти широкие стены, каб нам погостевать, и добрая господыня, каб нас почувствовать. Господыня-то добрая, а из чем вы до нас пришли, коляднички? С козою шерою, веселою. Святкуем колядки, ловите зернятки, ловите рукой, каб добрый был настрой. Каб моцно грело солнце, кинем у оконца. Майте все года
волі, а бяди ніколі. Нікого не хвалюйте, усім світло даруйте. Ты, коза, повернися, гостям добрым поклонися. Ай да козочка, якая спритная, якая ладная. Я ж не могу что-нибудь Я дома. А хто з козою потанцує, тому у гэтым годзе пошанцує, тому становіться Я у дома, карагон. все хуже. Шла коза, ты по елешку, запрошала усіх на весельешко. Вибираю я тебе. Раз, два, три. Шла коза, ты по елешку, запрошала усіх на весельешко. Ай, молодцы, молодцы. Классненько у нас уже Наша коза полезла. Вы затанцевали, я вашу козу, что ж теперь будет? Треба ж її оживить, а інакш Соненька до нас не завітає. Весна красная не прийде. Урожаю доброго не буде. Ох ты, стара козица, устань, да расходись, ты развеселись. Боже, вставай. Не встанешь, не я. Что ж робить? Я Господи, попробую, я попробую. Гусь режет это жито, как козочка была сыта. А вось мерочка ауса, а наверх колбаса. А еще у меня есть, гляньте, який добрый кусок сала. О, Там козочка устала. Ну, самая любит наша козочка. Ой, я люблю сало. там же народит, коза, шера, там же Назва вёскі паходзіць з далёкіх часоў. Мяркуецца, што Гудзевічы ад слова «гудас». Так называлі славянаў балты і цвягі. Але ёсць яшчэ адна легенда. Жыла ў гэтых мясцінах дзяўчына, звалі яе Гудзя. І такая прыгажуня была. Аднаго разу заснуў, стомлены ад цяжкой працы на палетках яе бацька. Нарваўся на селяніна Войт, прыцягнуў да пана, ды кажа: «Пане, вось гэтую ваўкарэзіну трэба пакараць. Ён не працаваў на полі, а спаў». Загадаў пан бязлітасна высекчы мужика, ды так, што той памёр. Прыбегла да пана Гудзя за бацьку прасіць. Убачыў ён такую прыгажуню і захацеў узяць яе у жонкі. Але дзеўчына прамовіла: «Відаць, няма ўжо майго татулечкі ў жывых, не пайду я за цябе замуж, крывасмок». Загадаў тады пан гайдукам, і тыя ўтапілі дзяўчыну ў студні. Яшчэ напрыканцы мінулага стагоддзя старыя людзі маглі паказаць месца, якое называлася Гудзеліхай, а вёску назвалі Гудзевічы. Ой, какая молодчинка ваша козочка, а не нехто там грохочет. А что это может быть? Люточки, Добрый день в вашу хату. Добрый день. Ты можно погостить у вас? Вядома можно. Медведь меня ученый, кием охрещеный. Неужо правду кажешь? Учился с Маргонской академии. Ведает многие науки, показывает цікавые штуки. Ну, проверим. Поглянем на те цікаві штуки. Мишка, покажи, як баби тесто месять. А теперь, Мишка, покажи, як мужики в корчму йдуть. А теперь, Мишка, покажи, як мужики з корчми вертаються. А які ученый, забрал ты, академию закончил. Ой, Ну, Мишка, ще покажи, як хлопець дівчину обдимає.
обманывал, правда. Кто с кем будет танцевать? Ой, а я козочку возьму. А хотите налучаетесь? Я ж вырашыла сёння зрабіць ваш дзень смачным, таму працягваю. Пад абрус на калядны стол абавязкова клалі сена. Ім пасля вячэралі каровы. Гэта мусіла зберагчы іх ад ваўкоў і павялічыць надоі. У кожнай, нават самай беднай хаце са схованак даставалі мяса ды каўбасы, сала, арэхі, яблыкі і мёд. Мы вернемся ў Гудзевічы на каляды пасля таго, як паглядзім, ці густоўная атрымліваецца песня ў арт-гурта «Беларусы». Макс, послушай, у тебя самая мощная нота, поэтому грудовый регистр добавь, пожалуйста, и вибрации в ней, что было часть ноты безвибратной, а в конце вибрато, то есть вибрато и активное снятие. Окей. Стаіць хлопец у бяде, а дзяўчына ўсё нідзе, няўжо разлюбіла. Стаіць хлопец у бяде, а дзяўчына ўсё нідзе, няўжо разлюбіла. Давай дубль сделаем, потому что высокую ноту, пожалуйста, через укольчик сделай, пожалуйста, а так будет шикарно. Хорошо. Господиня у нас хорошая, доставай с панчоки гроши. Да, Калядор? Нема грошей. Не шкодуй. Мерочку овса, а наверх колбаса. Конечно. Раз уже грошей не дала, так что же нам грошей? Давай разом с мерочкой. А козыцы на роженьки по 2 пироженьки. Ах, целая звязка баранков. А нашему медведю на хвосточек треба дать сало кусок. А той Вики, что казала. Говорите сало. А за гэтага прысмаку дайце нам кошачак маку. Бачите, які? Багатая зямля тутэйшая на легенды і паданні. Так згодна з яшчэ адной праходзіў тут гасцінец з Гродна на Беласток. Насыпалі тракт не один год і не 1000 людзей. Старыя людзі казалі, што чуваць было, як ляцелі па шляху коні, як паволі сунуліся вялікія абозы, ці віхуры знікалі запрэжаныя чацверыком ці шасцерыком экіпажы. І часта ўначы, каб не збіцца з дарогі, вешалі на шыю коням званочкі. Вось яны звінелі, гудзелі. Адтуль, маўляў, і пайшла назва вёскі Гудзевічы. Треба нам до другої хати калядувати. Чтоб там Простите, вы, господинка, бувайте здорові, як рижики борові. Майте торбу грошей, живіться у розкоші, майте усього доволі, а бяди ніколі. Здорові бувайте! На другий год нас знов чекайте. Дякую, дякую. Добре На нове літо хай родить жита, щодрий вечір, багатий вечір, щодрий вечір, багатий вечір, жита пшениця, усяка пашниця, щодрий вечір, багатий вечір, щодрий вечір, багатий вечір, дай тобі Божа, пане господару, щодрий вечір, багатий вечір.
І зноўку робім крок з мінулага ў сучаснасць з Мастоўскага раёна ў Мінск. І нарэшце пра галоўную абрадавую калядную страву – куццю. Куцця варылася з ячневай крупы, дадавалі туды мёд, арэхі, шкваркі. Але ж і абрадавая каша на 3 святочныя вячэры рознілася. У першы дзень ладзілася постная куцця. Другая была тоўстая, багатая, шчодрая. Ну а трэцяя прыходзілася на канец свята. І бадай пасля 2-тыднёвага піравання яе хутчэй за ўсё варылі на вадзе. Теперь варто доведацца, на якім этапе знаходзіцца працэс пераўвасаблення народнай песні удзельнікамі арт-гурта «Беларусы». Валера, я когда делал аранжировку, я делал ее сырой для того, чтобы потом определиться с тобой, что ты хочешь в нее больше добавить, что ты чувствуешь. Ну, по ритм-секции меня все устраивает. Я думаю, что вы грамотные аранжировщики, и, услышав голоса, вы прекрасно сделаете в результате то, что нужно. Мы завершили виртуальное падарожжа ў Гудзевічы, пакалядавалі, паспявалі ды пачаставаліся. Тым часам у студыі наблізілася да фіналу і работа па трансфармацыі народнай песні. Слухаем «Ціхі вечар на двары» ў выкананні арт-гурта «Беларусы». І, увага, сустракаемся ўжо заўтра на святочным калядным выпуску. Завітвайце, будзе цікава. Соловейка у гаи трели рассыпает. Каля верба ля воды, ходит хлопец молодый, дзяўчыну чакае. Каля верба ля воды, ходит хлопец молодый, дзяўчыну чакае. Зайшло солнце за лясок, вышел месяц за ранок, зорка засвятила. Стоит хлопец у бяде, а дзяўчына ўсё нідзе, я ўжо разлюбіла. Стоит хлопец у бяде, а дзяўчына ўсё нідзе, я ўжо разлюбіла. Разлюбіла. Сел хлопчина над водой под зеленою вербой, яму крыльно стало.